Лида готовится к проведению Дня белорусской письменности. Его мероприятия пройдут в райцентре 6 и 7 сентября и соберут тысячи гостей из разных уголков страны. И хотя до масштабного праздника еще почти 4 месяца, лидчане активно работают и над его концепцией, и над благоустройством города. Убедилась Ольга Борисевич. Традыцыя святкавання Дня беларускага пісьменства зарадзілася ў 1994 годзе ў Полацку. У далейшым яго прымалі гістарычныя і культурныя цэнтры краіны, з якімі звязана жыццё вядомых дзеячаў. На Гродзеншчыне ўрачыстасці ўжо праходзілі ў Навагрудку, Міры, Смаргоні, Шчучыне і Слонімі. Ганаровае званне 32-й сталіцы Дня беларускага пісьменства мае Ліда. У гэтым райцэнтры яшчэ ў 93 годзе ўстаноўлены помнік першадрукару і асветніку Францыску Скарыне. Таксама з горадам звязаны лёсы шэрагу славутых людзей і перш за ўсё Валянціна Таўлая. Ён тут спыняўся хлопчыкам 7 годзікаў, бацька яго прывёз у Ліду дзеля навукі. Валянцін вучыўся ў лідскай школе, усеагульная школа нумар 1 імя Тадзеўша Касцюшкі. Яна размяшчалася за паўночным бокам лідскага нашага замка. У той школе ён напісаў вершык Верабейка. І Ліда стала для яго тым горадам, які ўзрадзіў паэта. І сімвалам дома Валянціна Таўлая з'яўляецца гэты Верабейка. Валянцін жыў у гэтым доме, дзе цяпер створаны музей з 2010 года. Недалёка ад дома Валянціна Таўлая, філіяла Лідскага гісторыка-мастацкага музея, з'явіцца арт-аб'ект Верабейка. Ідэя яго стварэння належыць калектыву мясцовага музея. Ім было вырашана зрабіць гэты арт-аб'ект інклюзіўным. Да гэтага падштурхнуў інклюзіўны праект «Перадай дабро па крузе», які не адзін год рэалізуюць супрацоўнікі дома Таўлая, а таксама творчасць паэта. Валентин Павлович, сядзеў у лідскай турме ў 1943 годзе, напісаў такія словы: «Каму я вочы перадам свае?» І менавіта гэтыя словы падштурхнулі для таго, каб зрабіць арт-аб'ект для людзей з інклюзіяй, якія вельмі дрэнна бачаць. На разгорнутай кнізе можна будзе прачытаць вершы на беларускай мове і верш, які будзе надрукаваны менавіта шрыфтам Брайля. Рэалізоўваць задуму музейшчыка ўзяўся лідскі скульптар Рычард Груша. Гэта будзе не першая яго работа, прысвечаная Валянціну Таўлаю. Некалькі гадоў таму на доме паэта была ўстаноўлена мемарыяльная дошка, вырабленая ім. Працуючы над арт-аб'ектам, аўтар зрабіў 4 эскізы. Шукаў той, які найбольш перадаць задуму. Нарэшце спыніўся на адным. І гэта, кажа, будзе выдатным маім падарункам землякам да Дня беларускага пісьменства. Уютный будет такой уголочек, вокруг которого стоят каменные скамеечки, из них выступают воробушки там и так далее. А в центре будет на красивом пьедестале книга стоять, и на книге написаны тексты Воробейки, а на одной странице, на второй Брайль тексты для незрячих детей, чтобы можно бы тоже было почитать этот текст. Весь этот арт-объект будет изготовлен из натурального камня гранита, цветного, коричневого там и так далее. Дзень беларускага пісьменства – гэта перш за ўсё свята кнігі друкаванага слова, таму ў прачуванні ўрачыстасцей Лідская раённая бібліятэка, якая носіць імя Янкі Купалы. Можа, хто і не ведае, але асоба беларускага пісняра звязана з сёлетняй сталіцай ўрачыстасцей. У свой час ён быў дэпутатам Вярхоўнага Савета БССР па Лідскай слабадской выбарчай акрузе. Зменіцца і знешні выгляд. Яна стане не проста прыгожай, а вельмі прыгожай. Адну сцен упрыгожаць васількі і кніга. Яшчэ на адной сцяне з'явіцца мурал з выявай Янкі Купалы, імя якога носіць бібліятэка. У інтэр'еры з'явіцца багаты кветкавы строй, малыя архітэктурныя формы. Вершы Купалы, як і іншых класікаў беларускай літаратуры і сучасных паэтаў, гучаць зараз у выкананні лідчан. Удзельнікаў чэлленджа «Чытай вершы», запушчанага ў сакавіку па ініцыятыве старшыні райвыканкама Аляксандра Вярсоцкага. Цямнее край, зубчаты бора, і че забыўшыся рука, заміж персідскага ўзора, цвяток радзімы Васілька. Такую форму стварэння перадсвяточнай атмасферы падтрымалі прадстаўнікі розных пакаленняў. Сёння чэлендж аб'яднаў ужо больш за 200 чалавек. Люди стали читать творы класікаў, байкі і нават вершы, якія склалі самі. Асабліва прыемна бачыць на відэа маладых людзей.
Таким чынам мы адзначаем дасягненні беларускіх пісьменнікаў, а новае пакаленне атрымлівае натхненне на творчасць. Да Дня беларускага пісьменства ў Лідзе будуць выдадзены 4 зборнікі. Абмяркоўваючы тэматыку новых выданняў, не забылі і пра маленькіх жыхароў. Кніга «Я і радзіма мая» выйдзе тыражом 1500 экземпляраў і стане падарункам першакласнікам да 1 верасня. Астатнія 3 зборнікі разлічаны на дарослага чытача. Вядучыя беларускія выдавецтвы разам з намі рыхтуюць фотоальбом пра Ліду і Лідскі раён, а таксама зборнік лічна-літаратурная. Гэта традыцыйныя выданні да свята, але Ліда, як заўсёды, шукае сваю адметнасць. Таму дадаткова мы зробім друкаваны падарунак ад старшыні раёна нашым першакласнікам, а таксама факсімільную копію самай старажытнай мясцовай царкоўнай кнігі «Псалтыры» 18 стагоддзя. Сустрэць ва ўсёй красе, здзівіць лакацыямі і мерапрыемствамі, парадаваць навінкамі і зрабіць падарункі гораду. Гэта формула правядзення любых фестываляў па Лідску. І яна адпрацавана дзесяцігоддзямі і ні разу не давала збою. У якую пару года ў Лідзе не збіраліся госці, райцэнтр заўсёды ўражвае чысцінёй і прыгажосцю. Не расчаруе, кажуць камунальнікі, ён і ў статусе сталіцы Дня беларускага пісьменства. Горад сёлета проста патоне ў кветках. Будет очень много элементов вертикального озеленения. Добавится кашпо на мостах, на Филарета улице будет кованая конструкция с сурфинией, пеларгонией, калибрахоя. Также будет на Дожиночной площади фитомодули тоже с летниками. Ну и в целом, если в прошлом году у нас было 26 тысяч рассады летников, в этом году планируется более 80 тысяч. Пры падрыхтоўцы да правядзення свята распрацавана канцэпцыя па добраўпарадкаванні цэнтральнай часткі горада. Яна прадугледжвае і будаўніцтва велапешаходнай дарожкі недалёка ад замка. К Дню письменности мы планируем построить велопешеходную дорожку вот на данном месте. Она будет себя представлять велопешеходную дорожку по раздельности, плюс освещение и малая архитектурная форма, где люди могут прийти, посидеть, побеседовать, полюбоваться замком нашим прекрасным городом. Да свята яшчэ амаль 4 месяцы. Яшчэ ёсць час, але лічане прывыклі рыхтавацца да адказных мерапрыемстваў загадзя. Таму і зараз стараюцца вырашаць усе пытанні аператыўна. І як мага хутчэй справіцца з пастаўленымі рэспубліканскай рабочай групай па падрыхтоўцы правядзення Дня беларускага пісьменства задачамі, каб свята друкаванага слова ў Лідзе стала адным з самых яскравых і запамінальных і для яго ўдзельнікаў, і для гасцей. Вольга Барысевіч, Уладзіслаў Хаткевіч, тэлерадыёкампанія Гродна.